Наша краіна вельмі багатая сваімі звычаямі, традыцыямі, людзьмі. Нашы продкі славіліся рамёствамі, добрасумленнай працай, жылі ў паразуменні з прыродай. Таму і пакінулі пасля сябе шмат прылад працы, незлічонае мноства вырабаў сваёй творчасці. Амаль усе яны былі зроблены з прыродных матэрыялаў. З часам забываецца ўсё. Стираются отбитки человеческих лёсаў, ператвараюцца ў пыл вынікі чалавечай дзейнасці, думкі, мары. Каб захаваць кавалачак мінулага, мы вырашылі стварыць наш музей спадчыны. Тут сабраныя розныя прылады працы мінулых пакаленняў, вынікі народнай творчасці нашых продкаў. Мінулае выхоўвае будучыню. Вось за гэтымі кроснамі стагоддзя таму сядзела Пашевіч Марыя Івановна. Через яе рукі прайшлі тысячы кіламетраў ляной ніткі. Усіх бакоў ён абмацаны мазалістымі, працавітымі яе рукамі. Гэты станок не проста музейны экспанат. Ён носьбіт памяці. Ён памятае усе жыццёвыя гісторыі сваёй гаспадыні, усе яе песні, што яна спявала зімовымі вечарамі, седзячы пры свечцы за ім. А вось гэты экспанат таксама захаваў адбіткі рукі майстра. Калі дакрануцца да яго і прыслухацца да сваіх адчуванняў, то можна адчуць цеплыню, якую ўлажыў у яго чалавек. Тут подых чуецца сапраўднай даўніны. Сабраны тут мінулага адбіткі, каб захаваць, не адчуваць віны, свайго народу не згубіць здабыткі. Калі ваша душа патрабуе адпачынку і імкнецца да сваіх вытокаў, завітайце да нас у музей спадчына. Тут вы зможаце не толькі спыніцца ад хуткіх плыняў паўсядзённасці, але яшчэ і адчуць яднанне з мінулым. Нехта пачуе паполеную калыханку, забытую з дзяцінства. Іншаму пашанцуе пачуць сівыя гісторыі ткацкага станка. Сапраўды, перанос у часе, хіба не чараўніцтва? А таго, хто прыедзе да нас у госці, дзядуля самавар абяцае напоіць смачнай гарбатай па старажытнаму рэцэпту. Чакаем вас!